ло далёкай зоркі так называецца раздзел які прысвечаны неверагодным фантастычным прыгоам герояў у касмічнай прасторы і не толькі Сёння мы пашырым веды пра фантастыку ў літаратуры прачыта твор і працягнем вучыцца аналізаваць празаічныя літаратурныя творы будзем вучыцца вылучаць фантастычныя і рэальныя у літаратуры ьменнікі ствараюць неверагодныя карціны і сітуацыі, дзякуючы свайму уяўленню, фантазія. Яна можа перамясціць нас чытачоў у мінулайце ў будучыню. З фантастычнай гісторыяй перад намі паўстаюць невядомыя і загадкавыя краіны. разгортваюцца падзеі на далёкіх планетах. Аўтары апісваюць выдуманыя звышнатуральныя з'явы, паказваюць розныя цуды, людзей, якія трапляюць у вельмі дзіўнай абставіны і вельмі часта запрашаюць на пошукі дзівоснага ў космас. У літаратурнай фантастыцы нас захапляюць выдуманыя героі, робаты, іншапланяцяне, незвычайныя жывёлы і чалавекападобныя істоты. Пры стварэнні якой-небудзь незвычайнай гісторыі пісьменнікі фантасты часта звяртаюцца да чарадзейных казак, міфаў, легендаў і чэрпаюць адтуль Вобразы, уражанні, займальны матэрыял. Так які ў казцы чытач робіцца сааўдзельнікам цікавых вандровак, таямнічых здарэнняў і нечаканых пераўтварэненняў. Нярэдка пісьменнікі апавядаюць пра грандыёзныя навуковыя адкрыцці або навуковыя ідэі, увасабленні якіх мяняе жыццё, рэчаіснасць і лёс чалавецтва. Творы такога зместу называюць навуковай фантастыкай. А зараз мы маем магчымасць пазнаёміцца з выбранымі старонкамі кнігі беларускай пісьменніцы Раісый баравіковай. Раіса Андрэевна нарадзілася 11 мая 1947 года вёсцы пекі Бярозыскага раёна рээсцкай вобласці. Гэта вядомая беларуская пісьменніца і пэтэса, Працавала галоўным рэдактарам літаратурнага часопісаМладосць. Працавала рэдактарам на кінастудыі Бларусь фільм, а потым у газетах і часопісах літаратуры мастацтва, чырвоная змена, алеся маладосць. Яна з'яўляецца аўтарам кніг для дзяцей і дарослых. Акрамя таго, што яна паэтэса і пісьменніца, яна яшчэ займаецца перакладчыцкай дзейнасцю. Сёння перад намі ўрывак запоесці чатырох падарожжаў гальштучнік адправіцца ў падарожжа з астранаўтаамі, нам неабходна адкрыць старонку 281 навучальнага дапаможніка і прачытаць гэты тэкст самастойна Раіса Бавікова надала сюжэту твора за імальнасць і прыходніцкі характар. Упэўнена, вы прачыталі твор з цікавасцю і захапленнем, бо гэта казачная фантастыка. А цяпер надышоў час зрабіць паўзу і запісаць ушытак тэму занятка, выканаць першае заданне. У апавяданні гальштучнік шэраг фактаў рэальных і фантастычных. З прапанаваных выпішыце толькі тыя, якія з'яўляюцца фантастычнымі. Націснеце на паўзу і папрацуйце. Я думаю, вы запісалі Пўтварэнне малпы у птошку, сустрэча з іншапланятяннамі, офісы і навуковыя цэнтры на іншай планеце, прабірка з зародкам іншапланетянінам, размова з гуманоідамі на лацінскай мове, гальшстук сенсацыя, бо ён дазваляе пераўтварацца і сам факт адпачынку у бліжэйшай планетнай сістэме ў, ў гатэлі. Касмічнаяе навуковае падарожжа правяло герояў на чырвоную планету, потым на зялёную, А потым і самі насельнікі планеты выклікалі ў чыача цікавасць і непадробны інтарэс. Каб прасачыць за сюжэтам і кампазіцыя твора, нам неабходна скласці план гэтага ўрыўка. І так націскаем на паузу, складаем план. Думаю, што у вас атрымалася прыблізна так: чырвоная планета, зялёная планета, дзікуны парослай шэццю, Набаныя кварталы і офісы, гальштук для докторкта Савіча, грандыёзная сенсацыя, доктара звольнілі, калматае стварэнне, птушка гальштучнік, зноў члены аднаго экіпажа. Калі атрымалася прыблізна так, то вы малайцы і справіліся з заданнем. Сапраўды цікавая аўтарская ідэя аб'яднаецца фантастычны твор і легенду пра то, як узныкла птушка гальштучнік на нашай зямлі. А гэта невялікая птушка, крыху буйнейшая зазвераб’я і трапляецца на пясшаных, участках на берагах рэк, азёр і мораў. Пералётная птушка, а на тэрыторыі Беларусі гэта рыдкі від і адзначаная на водмелях і берагах рэк, дняпро, прыпяць, сож. Афарбоўка верхняга боку цела буравата-шэрая, Нжні бок цела белы На валле ёсць папярочныя паласа чорнага колеру якая сапраўды нагадвае гальштук ад чаго птушка атрымала сваю назву Цемя чарнявыя лоб белы абмежаваны з низу чорная палоскай, якая праходзіць праз вочы Коер ног і пачатку дзёбы папяранцаава-жоўты На ўнутраным баку крыла белая паласа якую відаць у палёце уважліва прыгледзецца за гэтай птушаччки то сапраўды можна падумаць што яна іншапланетянка. На нашай планеце сапраўды вельмі много цікавага і незвычайнага і гэта падмячаюць не толькі пісьменнікі але і мастакі і любяць параўноўваць зямное жыццё напрыклад жыццём на месяцы або на марсе або на саатурне раззліцце каля ласка работы беларускага, мастака Яэ-Праздовіча. Яны ўсе прысвечаны касмічнай тэматыцы. Можна нацеснуць на паузу і разгледзець работы. 1930 год адкрывае найбольш цікавы перыяд творчасці Яэ-Праздовіча, касмічны. Вядома больш за 100 жывапісных і графічных твораў на касмічную тэматыку, якія склалі тры вялікія цыклы: жыцццё на месяцы, жыццё на марсе і жыццё на Сатурне. Гэтая тэма стала беспрэцэдэнтнай для беларускага мастацтва, бо яшчэ ніхто з майстроў не звяртаўся да яе, асабліва ў тыя гады. Мастак на аснове сваіх самнамбулічных сноў узводзяць на іншых планехах цэлыя гарады з незвычайнай архітэктурай, аркадамі, абсерваторыямі, стварае таямнічыя прыродныя ландшафты, малюе дзіўны жыхароў Сатурна, уважневва гледзячых на свае жыллё выразнымі круглымі вачыма Дарэчы арыгінальны змрочны не падобны на інша нябессна целы сатурн быў самой люб любимай планетой драздовичча па меркаванні усавай сам жанр касмічнай серыі вызначыць цяжка Але мастацтвазнаўцы вызначаюць яго як метафізічны жывапіс або сюррэалізм або касмічны рэалізм Давайте разгледзем работы Давайце вернемся да твора і падсумоем усё прачытаныя і ўбачаныя. Пытанне першае: якая яна, зялёная планета, куды трапілі астранаўты? Як вы апісалі б гэтую планету? Узгадайце сустрэчу экіпажа касмічнага карабля з жыхарамі незнаёммай планеты. Як выглядалі гуманоіды? як яны ўспрынялі гасцей зямлян які незвычайны падарунак атрымаў доктор Саввич ад гуманоідаў Як і чаму гэты падарунак паўплываў на яго паводзіны Якая таямніца была звязана з гальштуком і ў чым заключаецца яе сэнс Як склалася жыццё сааввечча пасля касмічнай вандроўкі на зялёную планету што неверагоднае, чароўнае адбылося на сядзібе доктара Савіча. Як выглядаў гальштучнік, а якой вам уяўляецца гэтая птушка? Паспрабуйце пераказаць заключны эпізод твора сваімі словамі. І подссумуйце, дакажыце, чаму твор раісы баравіковай лічыцца фантастычным пэўнена, што вы га готовы пазважаць і даць адказы на гэтае пытанні. Сапраўды у фантастычных творах уздымаецца важе для нас сучасных людзей, пытанні і праблемы. Раіса Бавікова сцвярджае думку пра неабходнасць прыгожага, мудрага жыцця на планеце зямля і ў сусвеце. Пра тое, як важна цаніць і берагчы ўсё непаўторнае, цудоўнае, унік уникальне, Не забываць пра дабрню, чуласць і спагату да іншых. І ў творах жывапісу, і у паэтычных і ў празаічных творах галоўную ролю адыгрывае свабода, раскаванасць аўтарскай фантазіі. Аўтары малююць незвычайных персонажажаў, апавядаюць пра дзівосныя планеты і жыццё на іх. Кожны з мастакоў надае сюжэту твора за імальнасць прыгодніцкі характар Да нас даносяць думку пра неабходнасць прыгожага мудрага ўладкавання жыцця на планеце зямля і ва ўсім сусвеце Пра тое як важна цаніць і ббрачы ўсё непаўторнае цудоўнае і ўнікальнае Пафас твора гуманістычна цэнтралье месца ў творы займаюць касмічныя падарожшы Але роздум пра ахову прыродных скарбаў нашай планеты у чытачоў узнікае неадступна. Хочацца разгледзець вельмі пільна кожную птушку, расліну, жывёліну і самую дробную істоту і не толькі разгледзець, але і абараніць зберагчы яе. Тэма твора касмічная падаррошы астранаўаў і гісторыя з'яўлення пткі гальштучніка на нашай планеце ідэя паказ фантастычных неверагодных прыгод у космосе і не толькі, і не адступна зварот да прыродных скарбаў нашай планеты. Дарагія сябры, чытайце новыя кнігі, Накіроўвайцеся ў новыя прыходы і атрымлівайце новыя веды і новыя мары.